Нарадзіўся 8 жніўня 1953 года у вёсцы Жгунская Буда Добрыцкага району Гомельскай вобласці. Безумоўна, гэта самае цудоўнае месца. Мая малая радзіма, мая вёска звязана з бацькоўскай хатай, вялікія яблыні, вялікія грушы. І гэты сюжэт даволі часта прысутнічае ў маіх карцінах. Праз сваю хату, праз гэтую вёску, вот у мяне і складваецца вялікі вобраз роднай Беларусі. Я бываю даволі часта, літаральна некалькі дзён таму у Добрускім краязнаўчым музеі, у карціннай галерэі адкрылася выстаўка. Гэта вядомыя беларускія мастакі, у тым ліку некалькі маіх твораў, якія прысвечаны роднай Беларусі, родным краявідам. У кожнага чалавека, я думаю, вобраз радзімы складваецца менавіта з свайго роднага кутка.